Всем привет! С вами Вечеровый кефир. И сегодня самые важные политические новости мы обсудим с политическим обозревателем Виталием Цыганковым. Лукашенко хоть еще немножечко независимый игрок вообще на политической сцене, или он уже полностью под сапогом Кремля? Я к чему задаю этот вопрос? Постоянно мы слышим, что Беларусь в центре событий, в центре переговоров и в центре мира. А как на самом деле оно происходит? И реально ли Лукашенко влияет хоть на что-то? Ну, от з улікам вашых апошніх фраз дапушчу одно лірычнае адхіленне. Ведаеце, калісьці в 2001 годзе ад Радыё Свабода я ездзіў на саміт СНД в Кішынёў. Вось, в Молдове адбываўся саміт Содружнасці незалежных дзяржаў. І там, ну, ясна, што загадзя прыехаў, некалькі дзён чытаў всю прэсу. І так было цікава, што вся малдаўская, ну, во всяком разе, якая мне было рускамоўная, там ці англамоўная, якая мне была магчыма прачытаць прэс, яна абмяркоўвала, што скажа Пуцін пра Малдову, што ён вырашыць, што іншыя кіраўнікі дзяржавы СНД думаюць пра гэта. І вот этот там сімвалічны дзень, вот ён будзе вельмі важны. Вот якраз карацей, было поўнае ўражанне, што вот не Беларусь, а менавіта Малдова пуп зямлі. І все сусветныя кіраўнікі, там, пачынаючы ад Пуціна, заканчваючы прэзідэнтам ЗША і кіраўнікамі Еўрасаюза, яны на той момант павінны былі думаць, што і як адбываецца ў Малдове і як на гэта адрэагаваць. Вот мы часам парой сапраўды перабольшваем сваю гэту беларусацэнтрычнасць. В сэнсе, для нас она натуральна, але калі мы думаем, што ўвесь свет і Лукашенко это яшчэ падганяе, гэта выглядае даволі іранічна. Што да даўжыні гэтага павадка, як я это называю, это таксама вечнае філасофскае пытанне, наколькі павадок, які дазваляецца Крымлём у дачыненні да Лукашэнкі, доўгі ці кароткі, так? Ён то павялічваецца, то памяншаецца. В некаторых пытанняў, там, ну, умоўна скажу, внутреннай палітыкі, Кремль не загадвае Лукашэнку, колькі мець палітвязняў, вызваліць іх ці не. Але як толькі кранаецца пытанняў замежнай палітыкі, геапалітычных і найбольш пытанняў ваенных, стратэгічных, тут, канешне, самастойнасць Лукашэнкі мінімальная. Пры гэтым ён робіць такую, ну, добрую міну пры кепскай гульні, што ён такі важны гулец і спрабуе все, што можна дзеля гэтага зрабіць. Сапраўды, вот ён выйшаў на этот амерыканскі трэк, калі свой час амерыканцы яму яшчэ прапанавалі, Мінск адразу адгукнуўся, што да, мы зацікаўлены, і пачаў вот гэтую гульню з амерыканцамі, паколькі, ну вот, менавіта хоча адчуваць сябе важным. І ён злавіў гэта, вот, што, маўляў, чым я магу быць вам карысным? Я магу нешта расказаць пра Пуціна, то, што вы не ведаеце. Я, как калісьці памятаеце, Буш, прэзідэнт, казаў, я зазірнуў у душу Пуціна. Так вось, сміялись потым з яго столькі гадоў. Так, Лукашенко, я вам раскажу пра душу Пуціна, што на самой справе думае, не то, што ён публічна кажа. Ён хоча уявіць сябе, хоча прадставіць сябе, хоча прэзентаваць сябе такім карысным для вось іншых сусветных гульцоў, для Китая, для ЗША, для Еўразвязу. Вось. Але даўжыня гэтага павадка, ну вот я ж кажу, яна в замежна-палітычных рэчах, ваенных рэчах мінімальная. І Лукашенко гэта адчувае, і там, дзе ён можа сябе этот павадок дазволіць прадоўжыць, пашырыць яго, там ён спрабуе гэта рабіць. А там, дзе не можа, там і не спрабуе, там ён увесь цалкам все падтрымлівае, разумее, што сюды лепш не лезці. І тут цікава сапраўды вот эта тэма, якую ўвесь час абмяркоўваюць пра там магчымасць ці немагчымасць вступлення беларускага войска ў вайну. Ведаеце, ну, зараз новая хваля абмеркавання на апошнія месяцы. Пэўны час яна заглохла, але яна была, ведаеце, ад лютага 22-го года, ад пачатку шырокамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны, она была пастаянна, весь год. І я памятаю, у меня была одна там передача на Белсаце «Двубой», где были удзельники. Один говорил, что, докладнее, там одна говорила, что вот Путин загадает, Лукашенко войско в ближайшие месяцы вступит в войну. А другие говорили, нет, этого не будет. И вот за первое меркование было 80% глядачов, которые там голосовали, такое онлайн-голосование. Я отчувал, что в громадстве было такое меркование. Но вот я, как бы, не глядячи на это,
все-таки як бы не цяжка было, но я доказывал, что мне здаецца это немагчыма, бо Лукашенко разумее, что для яго это палітычная смерць. І ён і магчыма і Путін это разумее, што гэта уваход беларускіх вайскоўцаў у вайну супраць Украіны, гэта прынесе толькі лішнія праблемы не толькі Лукашенко, а і ему Путіну. І гэтага не будзе. І ну вот все гэтыя гады з 22 года я, в прынцыпе, застаюсь на гэтай пазіцыі. І зараз гэта новае абастрэнне беларуска-украінскай рыторыкі, ну, прытым абастрэнне ідзе пераважна з украінскага боку, іх на это свае прычыны, але па-ранейшаму мне здаецца, што, ну, сам Лукашенко такое рашэнне ніколі не прыме, это само сабой зразумела, ён разумее, што толькі мінусы, але ці вот пытанне стаіць з тым, ці загадае яму, калі загадае яму Кремль, маўляў, ён пабежыць, што ён зробіць, бо ён абсалютна залежны. Мне здаецца, што нават так пытанне не стаіць. Кремль не загадае па той жа прычыне, што гэта можа, ну, калі ўжо зусім там астаткі, ведаеце, нейкае рацыянальнага і лагічнага мыслення в Кремлі засталіся, то яны это не будуць рабіць, бо это прынясе найперш праблемы і Лукашенко, і Кремлю. Вот. І это будзе, ну, можа быць, в нейкім крайнім выпадку, это магчыма, калі ўжо, ну, типа акт адчання, гары царай, гары і хата, да? Калі уже на все плюваць, ну, гэта уже той варыянт, который не хочется абмяркоўваць, як, напрыклад, не хочется абмяркоўваць варыянт там ядерной войны. Ну, што ее абмяркоўваць? Калі яна здарыцца, все наши абмеркаванні не будуць мець ніякага значэння. Так і ў дадзеным выпадку гэта, ну, вельмі такі радыкальны варыянт пашырэння канфлікту геаграфічнага, пакуль там фармальна кажучы толькі две краіны, калі вступіць Беларусь, гэта просто будзе, ну, фактычна аўтаматычна азначаць уступленне в нейкай ступені і суседзяў Беларусі заходніх. Так што гэта, ну, паўтаруся, на сёння малаверагодны варыянт, але гэта самы страшны варыянт для всіх нас, да. Если мы уже зачапили тему войны, я хотела бы такой вопрос у вас спросить. Зеленский вместе с Евросоюзом, с представителями Евросоюза выдвинул Путину 5 условий, да, прочного мира в Украине. Путин отказался от этих условий, на что Зеленский сказал, что они уже на пороге изготовления своих баллистических ракет. И если Путин не подумает и не согласится на условия, то как бы они тоже не будут себя сильно сдерживать, потому что им надоело, что бомбят Украину, умирают люди. И вот у меня вопрос, может ли реально Зеленский пустить эту баллистическую ракету, и могут ли, я не беру сейчас Путина, понятно, Путин будет до конца идти, да, а его окружение, может быть, россияне военные, ну, как-то среагировать, остановить вот это вот все, понимая, что по итогу это вообще может привести вот к той самой реальной ядерной войне. Ну так, ліст Зеленского Путіна, ён, канешне, з прапановай Аміру, это не зусім з прапановай Аміру, это такі был даволі... Это приблизно як той загад Зеленского не бомбить Червоную площадь на 9 мая. Это такі здзек, такая прапанова з пазіцыі сілы. То бок, Путін, ты думаешь, что ты выиграл, а теперь мы пачалі перамагаць, і цана войны для тебе все большая, все горшая, і гэта нават сапраўды, вы правильно заўважылі, звернуты ліст не до самого Путина, а да, ну, так званого в широком сенсе Кремля, да, до оточения, до политиков, олигархов, до военных, что, глядите, все будет горш для вас. Нафига вам это трэба? Возьмите вы, умовно скажем, в листе это не написано, но помеж радков. Замените вы этого Путина, и все у нас с вами будет, ну, калі не нормально, то лепш, чем было, пакуль ён ёсць. Я так гэты ліст расцэньваю, ну і пры тым, што, ну, скажем, пагроза, ну, у Расіі ёсць такія балістычныя ракеты, яны з часам атакуюць Украіну іскандерамі і гэтым арэчнікам, тое, што какой-то кардынальнай там перавагі Украіне гэта не дасць, але просто, ну, чарговы унёсак у копилку того, что Украина все больше мае магчымасцяў дасягнуць мэты в России все далей от украинской межи, там уже 1500–2000 километров. Вось. Гэта, конечно, ну, не то, чтобы, может быть, сведчаннем нейкага там пералому. Нельга казаць, что там
адбыўся нейкі радыкальны пералом. Мы памятаем, што контрнаступ украінскі, які таксама быў абвешчаны там 23 годзе, ну, пайшоў, можа быць, не так, як Украіна хацела. То бок не трэба тут трошкі ўжо мець такія наіўныя, што зараз настолькі уяўленне, што Украіна настолькі пачала перамагаць, што пагоніць зараз Расію з усіх сваіх тэрыторыяў. В прынцыпе, сітуацыя так мяняецца на карысць Украіны, але не трэба уяўляць, што зараз там настолькі Расія аслабла, што пачне ўсё здаваць і праігрываць. Тут больш, напэўна, спадзяванне сапраўды ідзе на тое, што ў Расіі штосьці можа адбыцца, ці з пункту гледжання, ну, умоўна скажам, нейкага, ну, не тое, што народнага, ну, нейкіх сацыяльных слаях абурэння, ці абурэння менавіта верхушачнага. Тут же, як сказаць, вот мы маем гісторыю, там, Першая сусветная вайна. Все пачалася, людзі там в Расіі, ну, дарэчы, як і в Аўстрыі-Венгрыі, в Германії, выходзілі на вуліцы, ура, давайте этих замочым нехорошых. Патрыятычныя мітынгі былі ва ўсіх краінах. Што это скончылася рэвалюцыямі в 17-18 годзе амаль ва ўсіх краінах-удзельніцах. Ну, тут ужо фактычна 4 гады ідзе вайна, ну і першыню можа быць за гэтыя гады, калі там толькі ўсё з-за ваенкі расійскай расло, і там і эканоміка, і расла там гэта патрыятычная ўпэўненасць расейцаў у сваёй уладзе. Цяпер мы бачым, у 26 годзе назіраецца ўсё наадварот. Падае рэйтынг Пуціна, падае незадаволенасць людзей, падае то, што называецца цана вайны, падае в пэўным сэнсе эканоміка. В такім стратэгічным сэнсе больш негатыўных з'яў менавіта ў 26 годзе, якія рыхтаваліся, яны зараз пайшлі. Уже гэта ваенка не выратоўвае эканоміку, і в прынцыпе это, ну, скажем, стратэгічна ніколі не можа сур'ёзную эканоміку ваенныя заказы выратоўваць, яны, так сказаць, не развіваюць астатнюю часть эканомікі. Так што весь этот негатыў, ну, як мінімум, павінен павялічваць колькасць тых людзей, якія будуць падыходзіць там в Крэмлі да Пуціна і казаць, ну, можа быць, падумаем пра нейкі іншы варыянт. Вот тут будуць прыходзіць сваімі дакладнымі запіскамі і паказваць, як все у нас кепска, і што, можа быць, трэба выходзіць на нейкія перамовы, все-таки мы там штосьці захапілі, давай аб'явім это перамогай. Уже ж это не просто мае ўяўленне, это ж там з'явіўся вядомы артыкул там в Расіі, про тое, в расійскай афіцыйнай, ну, скажем, не в апозіцыйнай, а расійскай прэсе внутры Расіі, дзе было сказано про тое, што часам параза, она на самой справе з'яўляецца перамогай, такія філасофскія разважанні, што лепш спыніць і прыкінуцца, што это перамога. Так што гэта будзе нарастаць, але ці скончыцца гэта ўжо, можа быць, нават у гэтым 26 годзе, я думаю, верагоднасць такая ёсць, залежыць шмат чаго ад другога этапу перамоваў Трампа і Сі, которые прызначаны на верасень, ось, то тут все-таки, калі гэты двое паміж сабой, так сказаць, і больш-менш прыйдуць да нейкай згоды, і калі будзе жаданне і США, і Китая, каб гэтая вайна скончылась, то шансы на яе заканчэнне, скажем так, істотна павялічацца. Вы же помните, что надо сделать? Подписаться, поставить лайк, написать ваш комментарий, чтобы это интервью посмотрело как можно больше людей. И поддерживаем нашу работу. Хочу порадоваться за Армению. У них прошли недавно выборы. Да, победил Никола Пашинян. В своей статье вы написали: Армения показала, что не так страшна Россия, как она сама себя рисует. Что важно знать белорусам сегодня про Армению, про выборы, про всю эту ситуацию? Ну, напэўна, важна знаць, што Армения, акрамя Беларусі, самая, ну, аб'ектыўна прарасейская, самая залежная ад Расіі краіна была і ёсць. Там ёсць расійскія базы, там значная ступень энергетыкі армянскай прыналежыць альбо Расіі, альбо, скажем, армянскім алігархам, звязаным з Расіяй. Там значная ступень гандлю завязана на Расіі, конечно, не так, як у нас, што зараз пад 70% экспорта.
то, что изменилось после 2020 года, вельмі радикально пророссийский блок у нас. И вот такая краіна, яна под таким ціскам однозначно негативным, рэзкім ціскам России, где там и прымаюцца заявы, что вот поглядите вы, это небяспечна, то, что у вас адбываецца, ваша еўрапейская арыентацыя можа прынесці вам столькі праблем. И нават прымаюцца заявы не толькі России, а цэлым Евроазэс, это Евразийский экономический союз, там, куды выходзяць Россия и Беларусь, и там, Казахстан, Кыргызстан. Вот яны таксама прымаюць такую заяву. И это, напэўна, як заўсёды спрацавала вот супраць Кремля. Яны вот по своих этих неких стандартах, методичках дзейнічаюць, и что вот ціск. А ціск, оказывается, працуе наадварот. Армяне успрынялі весь гэты напад Кремля, ну, армяне, кажем, як народ, который проголосовал все-таки там на 50% за Пашиняна, успрыняли это як наезд не на Пашиняна, а як наезд на всю Армению. Як спроба пазбавіць іх, ну, скажем, свободы выбора, спроба пазбавіць іх свободы суверэнітэта. І таму прагаласавалі за таго чалавека, які паказаў на дадзены момант Пашинян, прэм'ер-міністр, што ён праводзіць незалежную палітыку, ён не будзе падпарадковацца Расіі, ён будзе, ну, не то што адназначна арыентавацца на Евросоюз, але там, скажем, шматвектарнасць, там же зараз ЗША даволі актыўна прымаюць удзел у гэтых армяна-азербайджанскіх справах, там всякие коридоры, все гэтыя эканамічныя проекты. Каб долго не распыляцца, скажу, что там не только Евросоюз, уже и Америка спрабуе свои интересы и плюс интересы Армении нейкім чынам адстаяць. Так что урок в тым, что вот сапраўды как-то по-русски не так страшен черт, как его малюют, да? Не так страшна Россия, как она хочет себе уявить, а тут же не только Армения. Тут же апошние годы Россия мае одни только поразы. Венгрия, где она падтрымлівалі Орбана, вось, Молдова, где они выступали супраць проевропейской молдовской президентки. И до этого, в принципе, так само можно іншие, но это выпадки только апошнего фактично года. Вось, у іх мало што застаецца. То іх фактычна адна Беларусь только і засталася, якая цалкам прарасійская, маецца на ўвазе нелегітымнае кіраўніцтва Беларусі. Але Лукашенко такі чалавек, што ён только чакае момант. Толькі Расія аслабне, ён будзе з радасцю з-пад яе гэтага даху улізне, уцячэ, і все гэтыя словы про там братэрства и там, что там гибли в окопах, что он еще за эти 30 годов уживал, все забудет и скажет, что мы с американцами и с поляками в одних окопах гинули и так далее. Так что тут вот такая ситуация, что покуль есть залежность, ничего не зробишь, але только з'является окно магчымасцяў. И, ну, Армения чему же она стала такой, ну, умовно скажем, антироссийской? После 23 года, вересня 23 года, отбылась эта короткая несколько дзён мини-война, где Азербайджан захопил Нагорный Карабах, и Армения уже не имела никаких магчымасцей сопротивляться. Азербайджан в военном сенсе намного больше моцный, але Армения сябра этого военного союза. Военный союз, вот есть НАТО, а есть АДКБ. Организации коллективной бяспекі. Вось, куды ўваходзяць Россия, Беларусь, Казахстан, Армения. И ніводная з этих краін ні в чым не дапамагла Армении, калі Азербайджан захопліваў гэту, ну, спрэчную тэрыторыю, скажем так, Нагорного Карабаха, хотя, ну, юридично по международных правилах она все-таки заставалась территорией Азербайджана, але, ну, весь час там был конфликт 40 годов. Вот, и после этого армяне, ну, скажем мягко, покрыўдзілись на Россию, вось, и стали проводить такую политику, больше ориентованную на Захад, на Евросоюз. И уж с Лукашенком там у Пашиняна ввогуле весь час такие сутычки. Вось, он же сказал Пашинян, что покуль Лукашенко будзе кіраваць Беларусю, ён туды не ездок, ён Беларусь не приедзе. И нейкая была чарговая там год назад паседжанне гэтых всех интеграцыйных прарасійскіх структур, и Пашинян прымаў удзел по телевизору, скажем. Покольки Лукашенко сказал, ну чего же вы там по телевизору не могли приехать
А Пашинян кажа, што у вас уже цяпер у Беларусі нават з тэлевізарамі праблемы. Я, кажа, не бачу праблемы. Мне адсюль хорошо вас відаць. Ну, карацей, вот такія там пастаянныя сутычкі, і ясна, што сапраўды Пашинян, который з 9 там, ці 10 жніўня павіншаваў Лукашэнку з перамогай, таксама нам всім варта памятаць. Вот на той момант такая была ў іх дружба, ледзь не самым першым. Ну, але потым, калі вот так Беларусь, хоць ён дэмакрат, Беларусь дыктатарская, ну, іх былі больш-менш нармальныя адносіны, але калі Лукашенко і Путін не падтрымалі Арменію в пытанні гэтага Карабаха, яны сталі ворагамі. Так што вось такія гісторыі, дзе бачыце, колькі слаёў можна тут зачапіць. І геапалітыка, і цынічнасць у палітыцы, і, ну, галоўны вынік мы маем на сёння, што яшчэ адна постсавецкая краіна, прынамсі, заяўляе пра свой праеўрапейскі выбар і будзе ісці гэтым выбарам. Ад таго всім нам сапраўды вельмі радасна за Арменію. Вы уже перечислили ряд стран, которые, сверкая пятками, бегут от России. Это и Румыния, Венгрия, там, Молдова, Азербайджан, Армения. Как вы думаете, этот трек продолжится? Какая страна может быть следующей? Очень хочется услышать слово «Беларусь». Ну, Беларусь, мы давайте гэта абмяркоўваем весь час. Это, ну, целый великий, так сказать, пачка пытанняў, праблем. Скажем про іншыя. Ну, тут, канешне, вось што засталося яшчэ, это краіны Сярэдняй Азіі. Часам кажуць, ну, чаму яны? Яны такія, то, што называецца, шматвектарныя, такія геапалітычныя, чаму яны не адрываюцца ад Расіі? Ну, там жа з Расіяй мяжуе Казахстан. Вось. І такая краіна, дзе ёсць, ну, і істотныя антырасійскія настроі, і даволі моцная нацыянальная ідэнтычнасць, ну, але пакуль па такіх палітычных прычынах, тым ліку дасюль яшчэ в Казахстане, ну, зменшаецца, в прынцыпе, з кожным годам па розных прычынах, але даволі вялікая, асабліва ў паўночным Казахстане, ну, колькасць рускамоўных, і Казахстан бачыць, якія там праблемы былі ў Эстоніі, Латвіі нават, якія сталі сябрамі Еўрасаюза, але вот з рускамоўнымі людзьмі, якія, ну, не вельмі хацелі прымаць грамадзянства, вучыць там мовы і так далей. Так што, ну і плюс эканоміка, канешне, Казахстан, ён такі ўспрымаецца як такі вялікі мост паміж Кітаем, Еўропай і Расіяй. Ну, можна сказаць, што ён будзе паступова не то што аддаляцца, ён асцярожна вельмі хітрая палітыка праводзіць цяперашні прэзідэнт Казахстана. Ён будзе і аддаляцца, і, скажем, больш, ужо ёсць, калі паглядзець лічбы, эканамічная перыярытацыя даволі адбываецца там. Таваразварот з Расіяй памяншаецца, павялічваецца таваразварот з Кітаем і з іншымі краінамі рэгіёна, там Турцыяй, ну і еўразвязам. Ну, а такія перамены звычайна, і потым за імі ідуць і нейкія перамены свядомасці і палітычныя перамены. Так што, вось, калі вы сказалі пра краіны, то, напэўна, тут апошняе вот это нейкі столб імперіі, это Казахстан, Савецкай імперіі, который самы вялікі па тэрыторыі і па насельніцтву. І вот калі як бы Казахстан, ну, Расія ввогуле будзе абрэзана, выйдзе себе з захаду Украіна антырасійская, а калі з поўдня, ну, паступова будзе дрейфаваць ад яе Казахстан, то гэта такая будзе імперія-інвалід, я б так сказаў. Віталій, дзякую вам за цудоўную цікавую размову. Дзякую, што прыйшлі к нам в вечаровы кефір. Калі ласка, запрашайце. Дзякуй.